Сакута Віталіна, вучениця 7 А класу середньої школи номер 8. Пімен Панченка. Бусли, бусли. Коли летуть чароди птушек з поўдня, аднойчы настае бусліны час. Простор дзіцячым крыкам перапоўнен. Буслы, буслы! Весна пришла до нас. Хлусня, что под капустою знаходить малых. И ты забудь про гэты слых. Нам, каб сям'я жила у доброй згодзе, дзяцей приносять белые буслы. Дитя и busляня, и сонечный слонечник. Як добре ім на хвилю подружить. І кожны з іх і вечна, і сардэчна, імгненнем гэтым будзе даражыць. Ёсць добрае буслінае каханне. Буслянка – гэта школа выхавання. Як жыць, дружыць і ў вырай адлятаць. І нам з буслоў не сорам прыклад браць. Няма радзімы без бацькоўскай хаты. Бусліны клёкат – гэта родны дом. Ты будзеш жыць шчасліва і багата, калі над хатай буслава гнездо. Летнім днём блакіт нябёс бясконцы і воблакі мелодыя без слоў. І над зямлёю свеціць наше солнце и крылья прамянистые буслов. Буслы до нас весною зноўку вернутся, як на земли продюбнется трава. Без чалавечай и буслиной верности няма ни добрыні, ни хараства.